Каму і якія помнікі будуць стаяць у Беларусі, гэта вырашаем не мы з вами, грамадзяне Беларусі, а расейцы, у самым, што не ёсць літаральным сэнсе. Гэтак у Гомлі мясцовыя ўлады плануюць паставіць помнік савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму. Менавіта з гэткім чарговым падарункам беларускаму народу адзначылася расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, якое, дарэчы, узначальвае памочнік Пуціна Владзімір Мядзінскі. Той самы, который ўжо адкрываў у Менску помнік салдатам расійскай імператарскай арміі, а таксама збіраецца паставіць у Гомлі помнік расійскаму фельдмаршалу Івану Паскевічу, душыцелю паўстання 1830-31 гадоў. Зараз Расія робіць у Беларусі прыкладна тое, што і в акупаваных тэрыторыях Украіны. Першае, што яна робіць, захапліваючы чарговы горад, гэта ставіць там статую Леніна, хаця пра гэта не просяць ані самі украінцы, ані ў гэтым ёсць нейкая гістарычная патрэба. Адкрыццё помніка запланаванае да 82-й гадавіны вызвалення Гомля ад фашысцкіх захопнікаў. Яно будзе адзначацца 26 лістапада.